Орфей играл, наверное, на многих инструментах, но упоминания, что он играл на цимбалах, об этом нет. Где я, где цимбалы. Тарабанить любой может, но извлекать звуки — отдельное дело. Белорусские цимбалы — самый несовершенный инструмент. Это какая-то ерунда. У них нету окраски. Люди перед тем, как это сделали, они все о чем-то подумали. Цимбалы — это предок рояля, клавесина, клавикорда. Очень хорошо звучит музыка барокко, Баха. Это замечательно, что у нашего народа есть такой яркий музыкальный представитель. В музыкальную школу меня привели мои родители, когда мне было 7 лет. Меня хотели отдать на фортепиано. На фортепиано не взяли, но взамен предложили такой вот инструмент цимбалы. Меня удивило множество струн на этом инструменте, звук необычный. Сразу можно было молоточком до цимбал дотронуться, и сразу вылетал звук. В музыкальной школе где-то в 3 классе я уже так поняла, что, наверное, музыка будет моей профессией в будущем. Когда меня отвезла моя учительница первая, я училась в Гомеле в музыкальной школе на конкурс республиканский. И неожиданно для всех, для себя я заняла там 2-е место. И с этого момента я поняла, что моя уже жизнь будет связана с цимбалами. Цымбалы – адзін з галоўных сімвалаў беларускай культуры, інструмент, да якога ў нашай краіне ставяцца з асаблівай павагай. Тэмбр яго яскравы і адначасова надзіва далікатны. І ў гэтым гучанні быццам голас роднай прыроды і сама душа беларускага народа. Пра гэта пісаў і вялікі рамантык Адам Міцкевіч у сваёй паэме «Пан Тадэвуш», калі апяваў талент цымбаліста як геніяльнага выразніка духу роднай паэту Навагрудчыны. Наша цимбальная музыка достигла невероятного развития и невероятно пользуется спросом и интересом не только у нашего слушателя, но и за рубежом. Інструменты, падобныя на цымбалы, ёсць у многіх народаў свету, але кожны прыўносіць у іх гучанне нешта сваё, непаўторнае, тое, што зачароўвае слухачоў з першых жа нот. Многие спрашивают, что это, как на нем играть, а как вы играете, а сколько здесь струн? 78 струн, а как вы попадаете? Как? Мне нравится вот необычность этого инструмента, я ни разу не пожалела. У былыя часы запыты музыкантаў на цымбалы цалкам задавальняла знакамітая барысаўская фабрыка музычных інструментаў. Але з яе закрыццём у 90-х годах утварыўся сур'ёзны прабел у вытворчасці, у тым ліку і цымбалаў. Мы остались, в общем, без инструмента, и только в 2010 году начала возрождаться вот школа мастеров в Борисове и дальше по республике. Сёння ў крамах можна набыць як цымбалы, зробленыя на мануфактуры фабрыка музыкі ў Мінску, так і інструменты аўтарства асобных майстроў. Адным з тых, хто стаяў ля вытокаў адраджэння вытворчасці цымбалаў у Беларусі, стаў Андрэй Кібень, куды больш вядомы ў якасці стваральніка гітар. Цымбалы для яго гэта, як ён сам кажа, трохі знешняя гісторыя, але ад таго не менш захапляльная, чым гітары. С преподавателями там иногда общаешься, и все начали говорить, что надо делать цимбалы. Ну, где я, где цимбалы? То есть, ну, как-то... Ну, в конце концов, это вода камень точит, мы что-то начали пробовать. Оказалось, не так просто. Вначале мы много экспериментировали. Так казалось, что мы самые умные. Всякого разного я понапридумывал. И все равно вернулись, в конце концов, к классической схеме. Сучаснай класічнай схеме, бо яшчэ ў першай палове мінулага стагоддзя да свайго акадэмічнага станаўлення гэты інструмент быў зусім іншым і перажыў даволі сур'ёзныя трансфармацыі. В белорусских музеях очень много цимбал старинных, но они совершенно отличаются от того, что мы видим в школе. В школе они большие такие цимбалы, а в музеях они, наоборот, такие вытянутые. Начал интересоваться, читать литературу, И оказалось, что это и есть старинные белорусские традиционные цимбалы. На той момант студэнт-мастак, які толькі знаёміўся з народнымі беларускімі інструментамі, Сяргей зняў памеры са старадаўніх цымбалаў з Ашмянскага краязнаўчага музея і зрабіў іх копію. Буквально в первый же вечер, когда я настроил эти цимбалы, я на них с радостью сыграл просто весь свой репертуар, который только мог знать. Вот. И после этого я в этот инструмент просто окунулся с головой. І народныя, і акадэмічныя цымбалы яднае тое, што для іх трэба добрае дрэва, бо менавіта яно забяспечвае якасць гуку. Никто раньше не покупал елку из русской Сибири и делали из того, что росло под домом. Я делаю как? Я просто иду в строительный магазин, штабель вижу и перебираю весь штабель. Здесь корпус — это бук, верхняя дека — елка. Внутри тоже есть там елка. Немножко украшений, это, скажем, красное дерево. Ну, это такое просто инкрустация. З выбарам драўніны, дарэчы, звязана шмат легенд і павер'яў. У адной з іх раней для цымбалаў выбіралі толькі тыя дрэвы, якія раскалола напалову маланка. Але сёння крытэрыі адбору кардынальна змяніліся. Сучасныя майстры лічаць, што і без боскіх інтрыг перуна цалкам можна абысціся. Галоўнае, каб дрэва было цвёрдым, бо чым яно цвярдзей і чым драбней на ім гадавыя кольцы, тым лепшы гук яно здольна падарыць будучым цымбалам. Апісаць гукі, якія выдаюць цымбалы, на першы погляд складана. Для гэтага інструмента яшчэ не прыдумалі устойлівых асацыяцый, бо яго гучанне адначасова і падобнае на іншыя інструменты, і унікальнае. Вот его невозможно сравнить, допустим, со скрипкой, потому что скрипка, она звучит внутри себя, как человеческий голос, она звучит во всем теле. Цимбалы — инструмент совершенно другой. Этот звук извлекается, и он сразу устремляется в полет. Отличительная черта звучания цимбал — это, конечно, вот эти обертоны, когда ты ударяешь, и звук дальше длится, длится. Но он очень гулкий, звонкий. Гучаць цымбалы могуць вельмі па-рознаму, часам нават маскіравацца пад іншы інструмент. Слухачам можа здавацца, што яны чуюць гітару, балалайку ці нават фартэпіяна. Цікава, ну што можа аб'ядноўваць цымбалы з галоўным клавішным інструментам? Але ж сваякі не заўсёды падобныя знешне. Загляните внутрь рояля, да, там много струн, и кто-то вот давно придумал, деткам маленьким говорю, что каждой струне можно приделать молоточек. Так вот, цимбалы — это предок рояля, потому что рояля, клавесина, клавикорда. Но у нас всего два молоточка, мы играем двумя руками. Цымбалы выкарыстоўваюцца ў асноўным як інструмент для акампанемента. У старых музыкаў нават быў такі выраз падбіваць на цымбалках. Але гэта зусім не значыць, што лёс цымбалаў заўсёды быць на другіх ролях. Пішуць сёння кампазітары музыку і менавіта пад іх. Ды і вялікія музычныя творы для іншых інструментаў таксама падуладныя беларускім цымбалам. Транскрипция для цимбала — это был необходимый этап в становлении исполнительского мастерства игры на белорусских цимбалах. Характерность этого тембра цимбального придавала этой музыке, ранее уже звучавшей, какие-то новые качества, какой-то новый блеск исполнительский. Делают переложения и со скрипичных произведений, и фортепианных произведений. Очень хорошо звучит музыка барокко на ней, Баха. І не толькі, не менш выдатна гучыць на цымбалах і сучасная музыка. Анастасія Лунёва, напрыклад, у сваёй творчасці спалучае іх з электроннай музыкай і нават з рэпам. I stretch but lose your grasp, yet connect forever. We went ages past, been and reach for me. Многие люди говорят, что, может быть, это гусли, может быть, это арфа, может быть, это еще какой-то инструмент, но однозначно все приходят к мнению, что эти звуки из древности. Так, гэтыя інструменты падобныя, але зусім не ідэнтычныя. І асаблівае гучанне беларускіх цымбалаў абумоўлена унікальнымі сакрэтамі майстроў, якія іх стваралі, і дрэвам, з якога яны вырабляліся. Этот инструмент таит в себе много загадок. И когда я уже учился в консерватории, я, пользуясь случаем отсутствия допустим, цимбалиста в классе, его внимательно разглядывал, ощупывал струны руками. Очень крутая конструкция. То есть, ну, вы смотрите там на три доски, кажется, что несложно. Но люди перед тем, как это сделали, они все о чем-то подумали. Тры дошкі, з якіх складаецца трапецападобны корпус. На верхняй дэкі дзве-тры разеткі або галаснікі. Так па-іншаму называюць адтуліны для рэзанацыі. Знешне ўсё выглядае насамрэч проста. Дадай да дрэва струны, і зноў нічога звыш складанага. Але ўсё разам стварае адзіную выразную сістэму, якая і працуе на непаўторнасць гучання. Смысл струны любой одинаковый. То есть колебаться и размеры другие. Если сложить все вот натяжение струн суммарно, это получается больше тонны. То есть на цимбалы они вот это вот дерево держит больше тонны нагрузки, причем постоянно. Таму натуральна, што дэка з часам можа дэфармавацца. У адрозненне ад тварэнняў Страдывары або Амаці, якія аднолькава выдатна спяваюць і праз стагоддзі пасля свайго нараджэння, тэрмін жыцця цымбалаў, на жаль, абмежаваны. Они максимум лет, наверное, 50, и придется делать новое. Задача цимбального мастера – это придумать ту конструкцию, которая будет максимально крепкой при минимальном весе и потере акустических свойств. Можно сделать деку и 20 мм толщиной, но тогда она не будет резонировать. И нужно сделать ее настолько тонкую, насколько она выдержит. Но если сделать ее совсем тонкую, она как бумажка сложится просто под давлением струны, и все. Струн, дарэчы, у акадэмічных цымбалаў 78. Гэты інструмент сярод рэкардсменаў па іх колькасці і саступае, напэўна, толькі раялю. У цымбалаў 29 шэрагаў струн, па дзве ў дзевяці ніжніх шэрагах і па тры ва ўсіх астатніх. Тут несколько диаметров. Тут 0,6, 0,5, 0,4 диаметр. Чем нота ниже, тем должна быть струна толще. На самые высокие ноты тут 0,4, на самую низкую то 0,6. Струны для цымбалаў робяць з металу. У асноўным гэта сталь. Сустракаюцца з нікелевай або срэбнай абмоткай. Дарэчы, па наяўнасці металічных струн на самых старых інструментах можна прыкладна вылічыць час актыўнага распаўсюджвання цымбалаў у Беларусі. Когда появилась проволока, когда появились металлические тросы, промышленность, тогда появились и цимбалы. Это был, ну, я считаю, это век 17, наверное. Это был самый такой расцвет цимбал. Ну, вот в начале 20 века народные мастера делали струны из тросов автомобильных, проводов связистов. Можно играть пальцами. Мы видим, как играют молоточками. Причем то, что делают цимбалисты этими молоточками, это вообще внушает какое-то почтение, восторг, восхищение, потому что так устроена вообще физика этих движений, неуловимая совершенно, как будто крылышки мотылька. Якасць і правільны падбор малаточкаў таксама шмат у чым забеспячэнне паспяховай ігры, бо яны павінны ідэальна падыходзіць выканаўцы і па памерах, і пад усе асаблівасці яго рук. Малаточкі робяць, як правіла, з гнуткіх пладовых дрэў. Добра падыходзіць для гэтага, напрыклад, вішня або груша. Затым іх абшываюць двума пластамі скуры. У нас они есть разных размеров, для маленьких деток, для средних, для взрослой руки, для мужской руки совершенно другой вырез должен быть здесь. Иногда мы даже сами регулируем это все. Тут наждачкой работаем и сами подделываем индивидуально под каждого ребенка. Происхождение многих музыкальных инструментов относят к глубокой древности. И вообще в античном представлении инструменты создавали боги и играли на них боги. Ну, мы не знаем, Орфей играл, наверное, на многих инструментах, но упоминания, что он играл на цимбалах, об этом нет. Арфей, можа быць, і не іграў, а вось цар Давід, той самы, ад якога па біблейскіх прароцтвах і павінен быў з'явіцца месія, калі верыць легендзе, стварыў інструмент сантур, роднасны сучасным цымбалам. Па іншай версіі, назва старазапаветнай кнігі «Псалтыр» утваралася ад назвы інструмента псалтэрыя, таксама разнавіднасці цымбалаў. Менавіта ў яго суправаджэнні дэкламаваліся старазапаветныя хвалебныя гімны. Для того, чтобы создать такой инструмент, должна быть высоко развитая уже цивилизация. Вместе с тем, этот инструмент широко бытовал во всей Европе. Інструменты, падобныя на цымбалы, сапраўды маюць сёння шмат якія народы. І кожны з іх прыўнёс у гучанне і канструкцыю нешта сваё. Беларускія цымбалы ў гэтым сэнсе займаюць асаблівае месца сярод сваякоў. Когда-то в Могилеве проходил Международный конгресс цимбалистов. И вот там была озвучена такая мысль, как итог этого конгресса, что белорусские цимбалы – самый несовершенный инструмент. Но именно от того, что инструмент несовершенный, самая совершенная школа, самая виртуозная школа и исполнение именно на белорусских цимбалах. Создается впечатление, что уже пределов исполнительских на этом инструменте уже нет. Уже все достигнуто, казалось бы, но все время что-то еще происходит. Гісторыя акадэмічных цымбалаў у Беларусі пачалася толькі ў 20 стагоддзі. І пачалася яна з Іосіфа Жыновіча, беларускага кампазітара і дырыжора, што ўдасканаліў народны інструмент, на якім гралі яго продкі, і прывёў яго да сучаснага выгляду. Это направление концертного использования цимбала было подхвачено нашими выдающимися мастерами в прошлом, в том числе и его учениками Иосифа Иосифовича Жиновича, Евгением Гладковым и целой плеяды других учеников. З тых часоў цымбалы загучалі і на высокай сцэне. Да гэтага ж іх гукі цешылі слых часцей на вясковых танцах ды беларускіх вяселлях. Без музыкаў не абыходзілася гэта аніяк, таму што музыкі стваралі людзям настрой, ну і, канешне, яны былі не проста, скажем, гасцямі на гэтым свяце, яны былі душой гэтага свята, і гэта было насамрэч вельмі важна. Цымбаліст сярод вяскоўцаў быў чалавекам незаменным і карыстаўся вялікай павагай. За выканальніцтва на гэтым інструменце нашы продкі да таго ж шчодра плацілі. У самой канструкцыі старадаўніх цымбалаў нават была адна камерцыйная асаблівасць. Сзади там вот видно такие маленькие прямоугольные отверстия. Для чего они? Если вдруг гости не хотели расходиться, заказывали польку там или еще какие-то танцы, то, соответственно, надо было и заплатить. И кидали вот такие цветочки вырезанные, туда копеечку. И через эти отверстия денежка высыпалась и распределялась уже по всем, кто участвовал в этой вечерине или веселье. Дакладна сказаць, калі ж упершыню на беларускай зямлі кранулі цымбальныя струны і хто гэта быў, немагчыма. Але факт у тым, што яны не толькі з'явіліся тут, але і трывала замацаваліся, стаўшы неад'емнай часткай нас. І гэта адна з кропак адліку для сучаснай беларускай культуры. Когда мы пришли в музыкальную школу, первое, что она увидела, это цимбалы. Я хочу на цимбалы, только на цимбалы. Конечно, хотели на ударные, пробовали, может быть, или на скрипку. Нет, у нее было только цимбалы. Кар'ера любога музыканта пачынаецца з дотыку да інструмента. Гэта і ёсць першы крок, да якога часцяком бацькі падштурхоўваюць дзіця яшчэ ў раннім узросце. Педагогі сёння сыходзяцца ў меркаванне, што чым раней дзіця пачынае займацца музыкай, тым больш дабратворна гэта паўплывае на яго мозг і развіццё ў будучыні. Для обучения детей, мне кажется, это идеальный инструмент. Цимбалы не портят ни осанку, не портят ни руки, только все в пользу. На цимбалах мы добиваемся равнозначия рук. Дети выходят практически с одинаковой моторикой в правой и в левой руке. И мы уже понимаем, да, что это все полушарие правое и левое. Правільная пастаноўка рук і валоданне імі ледзь не самае галоўнае ў майстэрстве цымбаліста. Гэта дазваляе граць лёгка і свабодна, мноствам прыёмаў здабываць самыя разнастайныя гукі. А гэта адметная асаблівасць выканальніцтва на цымбалах. І менавіта гэтага выкладчыкі і дамагаюцца, перш за ўсё, навостраваючы тэхніку. В техническом плане этот инструмент сложен именно тем, что нужно связать свои ощущения в руках с ушами. Ну, так тарабанить любой может, но извлекать звуки – это отдельное дело. Игра идет от веса молоточка. То есть иногда даже ребенку объясняешь, что представьте себе, нужно сыграть тяжелый звук, нужно сделать легкий звук, да, или там звук стаккато, острый. Вот, сыграть и закрыть. У астатнім жа інструмент не лічыцца складаным і прыцягвае маленькіх вучняў яшчэ і тым, што дасягнуць поспеху на цымбалах магчыма за параўнальна кароткі тэрмін. С первого урока он уже может сыграть две ноты, и у нас один раз в неделю с нами работает концертмейстер-пианист. И пианист играет какую-то красивую гармонию в это время, а ребенок всего лишь одну-две нотки. Вот он просто попадает на ноту, да, и вот уже успех, это уже песня. Спускаемся. Адваротны бок поспеху ў музыцы — гэта заўсёды упартасць і штодзённыя заняткі дома. І вось з апошнімі ў цымбаліста могуць быць некаторыя складанасці, бо інструментаў у краіне сёння засталося вельмі няшмат. Купляць ці не купляць дзіцяці інструмент? Вось якое пытанне паўстае для многіх бацькоў. Меркаванне ж выкладчыкаў наконт гэтага адназначнае. Конечно же, покупать инструмент, потому что по окончании, если ребенок не становится музыкантом и не нужен инструмент, он продает его за те же деньги, а то и дороже. Кошт інструментаў пастаянна расце, і сёння гэта не самае дрэннае ўкладанне для сямейнага бюджэту. Іншае пытанне, у што укладваць, бо ў кошце ва ўсе часы менавіта добрыя інструменты. Патрабаванні да цымбалаў, якія набываюцца, увогуле мала адрозніваюцца ад патрабаванняў да любога іншага струннага інструмента. Але ў сітуацыі адсутнасці шырокага выбару магчымасць шукаць тыя самыя цымбалы душой ёсць далёка не ў кожнага музыкі. Таму ў краме прыглядацца трэба ў першую чаргу прагматычна і старанна ацэньваць якасць інструмента. Каханне ж прыйдзе з часам. Такие же нюансы, как и если выбирать гитару или виолончель, контрабас. Естественно, люди приходят, цимбалисты, слушают в первую очередь звук. Трещины по бокам – это самое главное, чтобы их не было. Струны можно натянуть, все можно реставрировать. Бывает новый инструмент, который звучит, бывает инструмент, который зазвучит на втором году, на пятом году, а бывает, находишь какой-то инструмент, которому 40 лет, и прекрасно. Тэрмін жыцця інструмента і яго голас, як і ў людзей, не ў апошнюю чаргу залежыць ад умоў, у якіх ён існуе. Выключную ролю ў выпадку цымбалаў мае адсутнасць вільготнасці і перападу тэмператур. Бывает, что инструменты взрываются. Привередливый инструмент в температурном режиме, поэтому детям, даже когда на дом даем инструменты, я всегда предупреждаю, что возле печки не ставить, возле окна, возле батареи нигде. Музычныя інструменты пражываюць сваё жыццё, як і людзі, і аднойчы непазбежна змаўкаюць. Ёсць сярод іх як адораныя, так і сярэднічкі, але сустракаюцца і унікальныя экземпляры. Цымбалы падзяляюцца на два тыпы: храматычныя ці акадэмічныя і дыятанічныя ці па-іншаму народныя. Дыятанічныя цымбалы, якія гучаць сёння, гэта сапраўды унікальная рэч. Знайсці іх вялікая праца, але яшчэ большая асвоіць ігру на іх, бо школа выканальніцтва практычна сышла разам з традыцыйнымі народнымі цымбалістамі ў нябыт. Это очень большая редкость. Для меня тоже было смыслом жизни, так скажем, лет 15 назад найти диатонические цимбалы, потому что я влюбилась в этот инструмент. Богаче по звуку народные цимбалы. И с этим не только я соглашаюсь, а еще многие народные музыканты. Эта система, она более универсальная, она позволяет играть в разных тональностях на одном инструменте. Расширяется диапазон. Асаблівасць дыятанічных цымбалаў у тым, што яны здабываюць не ўсе гукі, а толькі гукі гамы. Менавіта ў гэтым іх архаічнасць і непаўторнасць. В диатонических цимбалах тоже металлические струны, но их 5 для одной ноты, а у цимбал прима их 3. То есть вы представляете вибрационно, насколько это более упругий, насыщенный звук. З'яўленне акадэмічнага варыянту інструмента, дарэчы, у свой час не выклікала асаблівага захаплення ў народных цымбалістаў. Хутчэй, нават наадварот. Они немножко скептически относились к этому нововведению и не хотели на них играть. Магазинные цимбалы — это какая-то ерунда, у них нету окраски. Играть в коллективе каком-то, в капелле, как называется по-народному, их не слышно просто. Яшчэ адно адрозненне дыятанічных цымбалаў — гэта малатошкі. Іх рабілі маленькімі і лёгкімі. Іншы спосаб здабывання гуку. Музыка, які грае на дыятанічных цымбалах, пасля удару не адразу падымае малаточак і не глушыць струны. І гэта маленькая дэталь таксама істотна мяняе гучанне. Розныя да таго ж і тэхнікі выканання. Берберов Владимир Христович. И он много исследований провел по поводу цимбал и их строя. Грубо говоря, два варианта игры на диатонических цимбалах. Это когда играется сверху вниз и справа налево. Он назвал одну технику вилейской, другую молодеченской. Это замечательно, что у нашего народа вот есть такой яркий музыкальный представитель. Посол, можно сказать, нашей культуры в мировой культуре. Няхай дыятанічныя цымбалы сёння і саступілі вядучае месца храматычным, але яны па-ранейшым гучаць, дзякуючы людзям, якія закаханыя ў беларускую культуру. Як будуць развівацца беларускія цымбалы ў будучыні, пакажа час, але адно ясна дакладна. Пакуль ёсць людзі, якія на іх граюць, голас Беларусі, яе душы і прырода не змоўкне.